Спецаперацыя супраць Лукашэнкі, арышт дыктатара, сілавікі ў паніцы, пастка для папы Колі. Хто і як яго захопіць? Такога не было нават з Мадурам. Трамп кліча ў Фларыду, а Путін на Калыму. Куды ўсё ж паляціць Лукашэнка? І дзе будзе ягоны канец? Вырашальны момант. Пратэст у Менску? Міліцыя з аўтаматамі ўзнятая па трывозе. Як адно слова Трампа падняла на ногі ўвесь палац незалежнасці і чаму прапагандысты баяцца вялікай здзелкі? У Беларусі зносяць помнікі. Пачалося? Коля і лысіна. Чаму малодшы сын дыктатара імкліва губляе валасы ды пайшоў па слядах бацькі ва ўсім? Гэта ды шмат што іншага ў праграме «Прабел». Запаўняем прабелы пра Беларусь, ды ўсё самае важнае і цікавае, што з ёй звязаная праўда, якую не пакажуць па БТ, нават калі вельмі папросіць Трамп. Вітаем вас, сябры. Палац незалежнасці ў мінулы панядзелак хадзіў хадуном. Лукашэнку пабудзілі пасля 5-й раніцы. Дональд Трамп назваў яго шаноўным прэзідэнтам на ўвесь свет і з нецярплівасцю чакае сустрэч. Трамп, як сапраўдны гандляр, ацаніў такія словы ў 500 вызваленых палітвязняў, у якіх, праўда, цяпер пачалі пашпарты анулёўваць. Але каго гэта турбуе, калі такая прыгожая лічба? 500. Па 500. Прычым, адпусціў Лукашэнка зараз 250, сімвалічная лічба. Якраз у гэтым годзе, 4 ліпеня, будзе святкавацца 250-годдзе Злучаных Штатаў Амерыкі. Дарэчы, адразу пасля лукашэнкаўскага дня незалежнасці. А вось калі Лукашэнка яшчэ і 1000 вызваліць і перастане саджаць новых, глядзіш, і не толькі праз Клайпеду беларускі калій у ЗША пойдзе, але і Белавія ў Еўропу вернецца. І Лукашэнка зможа тады наўпрост да гэтай самай Рады міру ў Нью-Йорк дабрацца. Ды са сваім сябрам Мадуры спаткацца. Хаця лепш бы з самім Уга Чавесам. Такая магчымасць вельмі палохае прапагандыстаў, а значыць, страшыць і самога Лукашэнку. Заўзятар скуфаў і скіфаў Алексей Дермант, дарэчы, Дерман, правільна, адкрыта піша, што ўвогуле не хочацца адпускаць Лукашэнку ні ў якія ЗША, увогуле не хочацца з'язджаць, як у тым меме. А то мала што насамрэч рыхтуюць амерыканцы. Уявіце, што ўсе гэтыя словы пра шаноўнага прэзідэнта, уся гэтая адмена санкцый, сяброўскія аповеды Джона Коула пра выпітую менскую гарэлку пад мацюкі дыктатара Лукашэнкі, які нібыта не п'е, гэта насамрэч аперацыя супраць Лукашэнкі. Проста на хвілінку уявіце, Трамп хоча выцягнуць таго ў Нью-Йорк і аддаць пад суд за ўсё, што аграфюрер нарабіў за амаль 32 гады. А ўсё іншае гэта дымавая завеса. Вельмі прыгожа, каб быць праўдай. Чаму ж тады Пуціну можна на Аляску лётаць, і ніхто яго за ўсю тую бучу, што ён нарабіў, не пасадзіў. Скажаце, што ў Пуціна столькі двайнікоў, што адным больш, другім менш, а вось Лукашэнка адзін такі. Дарэчы, мы заўважылі і падобнага, але з Індыі. Усё прасцей. Ёсць тое, што аб'ядноўвае Лукашэнку і Трампа. У вас даже харизма что-то есть с Трампом. Есть такое? Харызму у Лукашэнкі ўжо хіба даўно няма, а вось звярыны інстынкт выжывання застаецца. І ўменне гандляваць таксама. Нездарма ж ён столькі гадоў паспяхова доіць Расею. Відаць, у свой час на карове мілцы натрэніраваўся. Лукашэнка з радасцю прадасць 30 гадоў саюзнай дзяржавы за гарантыі сваім дзецям і ўнукам захаваць тое, што дзядуля нарабаваў у беларускага народу. Ну і каб сам гаспадар усей Беларусі мог пакінуць уладу толькі нагамі наперад. Як Брэжнеў, Чарненка, Андропаў і, канечне, таварыш Сталін. Хіба шмат просіць? У Крамлі гэта выдатна ведаюць і намагаюцца паказаць Лукашэнку ягонае месца. Вось таму ён, начальнік Беларусі, сустракаецца з начальником Чукотки. Очень приятно с вами встретиться, с человеком, который живет на краю нашего Отечества. Сапраўды, куды ўжо далей? Аж за знакамітай Калымой. Дарэчы, Лукашэнка падкрэсліў, што Путін яго туды даўно запрашае. Лукашэнка пакуль аднекваецца. Будете у нас на Колыме, милости просим. Нет, уж лучше вы к нам. Праўда, Лукашэнка цікавасць да Чукоткі праяўляе. Край очень интересный. И лично для меня, и для белорусов в том числе. Дзіва што, тэрыторыя амаль у 3,5 разы большая за Беларусь. Багацце ў зямлі шмат, насельніцтва менш за 50 000, прыкладна як у Слонімі. Бяры, не хачу, ўсё, што хочаш рабі, як Трамп хацеў рабіць з Грэнландыі, але не атрымалася. Ды і мяжуе Чукотка са Злучанымі Штатамі. Так можна і з самім Трампам там сустрэцца. Не тое, што з гэтым Кузняцовым. Яшчэ было прыемна, каб гэта быў які Роман Абрамович. Памятаеце такога?
Пры ім Чукотка квітнела, не тое, што зараз пры некім Кузнецове. Але і Лукашенко не пальцем піханы. Падкалоў расейца. Надо развиваться, надо заниматься этим краем. Тогда меньше будем переживать за Украину. На радасцях ад навіны пра Трампа Лукашенко мог сабе дазволіць такое, тым больш яшчэ ў чацвер яго як роўнага вітаў дыктатар, хацелася сказаць дырэктар Паўночнай Карэі Кім Чен Ын. І карэйцы спявалі песню любімага лукашэнкавага гурта «Аура» пра крынічку і бярозкі. Падчас якой ён рабіў выгляд, што падпявае. І нават дзяўчаты пускалі слязу, што асабліва цешыла старога, якога яшчэ нядаўна называлі апошнім дыктатарам Еўропы, а пасля ўвогуле ў 2020-м паслалі на 3 вясёлыя. Глядзіце, каб такіх плакальшчыцаў цяпер і ў Беларусі не пачалі паказваць. Першымі плакальшчыцамі маглі б стаць Наталья Качанова і Наталья Эйсман. Але пры такім здароўі, як у Лукашэнкі, які актыўна п'е на амерыканскія лекі ад пахудзення, а як сказаў Кол, не толькі лекі, але і можа спатрэбіцца плакаць па-сапраўднаму. Дарэчы, схуднеў не толькі Лукашенко, але і любімая Алёнка. Няўжо прапагандыстка Алёна Сырова, дзе ў сауне ўлезла ў лукашэнкавы лекі? Хай не шарыцца там па ягоных сумках. Ведаеце такую? Яшчэ неяк у полі ён падкармліваў яе. Алёна, ты хочешь есть? Ну, что-нибудь бы попробовала. І казаў, што яна яго любіць. Сейчас она меня любит. Але гэтая Алёнка тут ні пры чым. Схуднела шакаладка, любімая Алёнка. Замест 100 цяпер 85 грамаў. Цяляпаецца зараз в упакоўцы, як схуднел Лукашенко ў мінулагоднім касцюме. Бачыце, як у Лукашэнкі галава трасецца. І гэта ж на вачах у такога натоўпу. Лукашенко застаўся задаволены цёплым прыёмам, а Кім Чен Ын падораным аўтаматам. Все правильно. Оружием владеет Ким Чен Ын. Это памятаеце, як у школе, творны склон, здаецца. Ганаруся Кім, чым? Тут няма чым ганарыцца. А вось Кім Чен Ын вельмі тонка патроліў Лукашэнку. Падараваў яму вазу, ці то начны гаршчок, а мо і урна для яго праху невядома. В него можно класть. Все, что хочешь, можно класть. Варі гаршочек. Як думаеце, як гэтую вазу можна выкарыстаць? Калі вам бяспечна, напішыце ў каментарах, гэта важна. І яшчэ цікава, як думаеце, што Лукашенко хуценька перадаў сцюардэсе і што за знак паказаў на развітанне? Нават Коля Лукашенко засвяціўся, але не столькі ўскладаннем кветак да манумента савецкім ваярам, колькі тым, што хварэе, як і яго бацька. Коля лысее і лысее вельмі хутка. У Дубай цяпер не паляціш, каб як Павел Дураў перасадзіць валасы. Затое Мікалай Лукашенко можа ўзяць на ўзбраенне іншы праект стваральніка тэлеграму. Той аплочвае ЭК жанчынам, якія гатовыя выкарыстоўваць яго біялагічны матэрыял для нараджэння дзяцей. Ці не таму Александр Лукашенко, які ўсё ніяк не можа дачакацца, калі яго малодшы сын возьмецца за галаву і ажэніцца, які азаронак, вырашыў узяцца за ЭК ў Беларусі. Чый там біялагічны матэрыял могуць прапаноўваць насамрэч? Мы реагируем на все, даже эко сегодня. Это же была моя идея, но она родилась от людей, от женщин. Так можна столькі дзяцей ад Колі нараджаць, і ўсе наследнікі. Ды яшчэ і паслухмяных такіх. Свая ж кроў не будзе супраць бацькі ды дзеда бунтаваць. Цэлую касту можна вывесці ад Колі. Лукашыдаў. Разам з красаўцамі будуць краіну жалезнай рукой трымаць. Хіба дарма Лукашенко некалі ў Манголіі быў, дзе кожны пяты лічыць сябе прамым нашчадкам Чынгісхана. Дык хану прыходзілася самому кожную ноч старацца, а тут жа ЭК ў дапамогу. А то меней беларусаў вымірае краіна. Толькі за мінулы год насельніцтва скарацілася больш як на 500 000 чалавек. А гэта ж больш як насельніцтва ўсёй Чукоткі. І ў лідарах тут Віцебшчына за год не далічылася амаль 11,5 тысяч. Гэта ж як цяперашняе насельніцтва Астраўца, або як 2 Шаркаўшчыны. Так хутка зусім пустэльня зробіцца. Праўда, можна замяніць
расейцамі. Вось яны і рванулі сюды бы мухі на мёд. Ці на што іншае. А што харчы тут таннейшае, жытло таксама і галоўнае, працуе інтэрнэт. Второе – это интернет. Помимо того, что сам интернет здесь работает стабильно и везде, здесь работают все соцсети и приложения, которые запрещены в России. Вось і прыходзіцца такім блогершам тлумачыць расейцам гэта ледзь не на пальцах. А то некаторыя думаюць, што наадварот у Беларусі дрэнная сувязь. 10 лет назад мама вышла на пенсию и уехала жить к себе на родину в Беларусь, в город Гродно. Она сказала, что там сможет спокойно провести старость. Общаемся редко, так как там очень плохая связь. Аблытала прычыну з наступствам. Як тое дзіцё, якое думала, што вецер ад таго, што дрэвы моцна калышуцца. Трэба прызнаць, мы самі раней так думалі. Ну, беларусы ў каментарах ёй патлумачылі, што і як. Прычым у жартаўлівым тоне. Связь действительно плохая. Голубей скоро заведем. Мои с крыши связь передают. У нас там совсем связи нету, вот пишу следы. Блять, вот только что залезла на самое высокое дерево в лесу, вышек и соток у нас нет. Как раз, чтобы трец почитать, а вы говорите связь. Обычное дело в Гродно. Я телефон подбрасываю, чтобы СМС отправить. Иначе никак. Гэта раней расейцы здзекваліся з беларусаў з нашымі мільёнамі. Маўляў, іх рубель моцны, а ў Беларусі некія зайчыкі. А зараз ужо 10 гадоў, як беларускі рубель ледзь не ў 30 разоў перавышае расейскі. Не будем казаць, як Лукашенко гэтага дабіўся. Дык вось, цяпер беларусы разлічваюцца старымі купюрамі, нібы сапраўднымі, а расейцы гугляць. І гэтаму яшчэ і радуюцца. Думаюць, ох, колькі тысяч там. Праўда, адзначым, ужо і ў Беларусі праз аднаго віцебскага блогера прапаноўваюць выдаваць інтэрнэт па даведках. Хаця варта было падаведацца, ці ёсць тая даведка ў самого блогера. Праўда, даведка не на інтэрнэт, а ад лекара. А пакуль Лукашенко ў Карэю лётаў, у Беларусі пачаўся поўны бардак. Узялі і знеслі помнік Дзяржынскаму, да яшчэ ў горадзе, што носіць яго слаўнае імя. Праўда, неяк вельмі асцярожна яго знеслі. Гэта яго павезлі на касметычны ремонт. Да дажынак начальства абяцае яго вярнуць абноўленым. І калі пастамент Дзяржынскі ў Дзяржынску пакінуў, то Беларусь ён не пакідае ўжо больш за 100 гадоў. А яго нашчадкі, нібы вараннё, кружаць над краінай і правяць свой баль. На жаль, пакуль не паспелі яшчэ прыбраць Дзяржынскага, а Лукашенко толькі ступіў на паўночна-карэйскую зямлю, як у Менску народ сабраўся з бел-чырвона-белымі сцягамі на дзень волі. Зусім страх згубілі. 3 машыны міліцыянтаў рванулі туды, як кіпнем ашпараныя. Аказалася, што гэта блогер без палаў так пажартаваў. Стварыў карцінку з дапамогай штучнага інтэлекту і сам яшчэ любаваўся праз камеру відэаназірання, як міліцыянты са скуры вылазілі, каб злавіць экстрэмістаў. Посмотрите, 3 машины, автоматы наперевес. Они реально приехали воевать с картинкой. Ідэя, дарэчы, варта ўвагі. Трэба яе шырэй выкарыстоўваць. Калі ведаеце як, напішыце ў каментарах, калі вы ў бяспецы, таксама паназіраем праз камеру. А лепш спрабуйце таксама штосьці падобнае. Лепш бы міліцыянты рэальным землякам патлумачылі, як трэба свой сцяг трымаць, а то перакруцілі да гары нагамі і скачуць як дурныя. Варта іх праверыць адпаведнай камісіі. Вось-вось яна павінна стварыцца. Ужо і рашэнне адпаведнае ёсць. Пакуль невядома, ці гэта будуць тыя самыя людзі, што ў камісіі па вяртанні, ці яшчэ якіх гультаёў назбіраюць. Тым часам 300-кілаграмовы вяпрук праваліўся пад падлогу. І гэта здарылася не ў палацы Незалежнасці. Там падлогі моцныя, да і гаспадар, дзякуючы амерыканскім лекам, усё ж схуднеў, трэба прызнаць. Адбылося гэта ў Копальскім раёне, дзе гаспадар выгадаваў віпрука аж на 3 цэнтнеры. То ў адным з дамоў Копальскага раёну гаспадар выгадаваў 300-кілаграмовага віпрука, які пазней праваліўся пад падлогу. Кажуць, што ратаваць свінню паехаў асабісты міністр Кубракоў, які казаў, што заўсёды дапамагае сваім падначальным. Дабряк такой. Там, где нужна помощь человеку, особенно помощь моему коллеге, в какой бы должности он ни был, солдат внутренних войск, сержант, полковник, генерал, я всегда лично сам приеду. І вочы такія добрыя, светлыя, чистыя, нежныя, белыя. Як у Ленина из анекдота. Памятаете, Крупская выступая перед пионерами. Дорогие дети, всем известна доброта Ленина. Я вам расскажу такой случай.
Однажды Ленин брился у шалаша в разливе, а мимо шел маленький мальчик. Ленин бритвочку точит, а сам на мальчика поглядывает. Вот Ленин побрился, кисточку вымыл, опять бритвочку точит, на мальчика поглядывает. Потом бритвочку вытер и положил в футлярчик. А ведь мог бы и полоснуть. Вось і Кубракоў рэхтык такі. Праўда, чамусьці не дапамог свайму міліцыянту, якога затрымалі за святкаванне гукання вясны ў Гомлі. А як жа адзін за аднаго? Некалі гэтаму міліцыянту сам Кубракоў, ды нават і Лукашенко ўручалі падзякі. Дарэчы, міліцыянты таксама вочкі такія добрыя. Можа, ўсё ж абыдзецца толькі штрафам. Варта адзначыць, што і Лукашенко таксама прыкідваецца дабрячком, хоць да раны прыкладае. Узяў ды выпусціў літоўскія фуры, якія больш за 4 месяцы трымаў у закладніках. Яшчэ іх грошы сарваў, але ж не па 120 за сотні еўра, як пагражаў. Але ж ён бярэ прыклад з Трампа. Галоўнае падняць стаўку, а потым і пагандлявацца можна. Вось і літоўцы ўжо загаварылі пра транзіт калію. Маўляў, можам прапусціць іх праз порт у Клайпедзе, ўсё гатова, чыгунка ёсць, порт ёсць, чаму не, а грошы пусцім на абарону ці ў бюджэт. А калі што, санкцыі ўвядзем супраць прыватных аўтамабілістаў ды пасажыраў, якім загадаем усю ежу выкінуць у сметніцу, бо можа быць небяспечна. Але ж Лукашенко таксама ў шапку не спіць. Вунь ужо каторы месяц сваё войска муштруе. Нагадаем, дагэтуль баявая, раптоўная праверка боегатоўнасці не скончылася, але ж людзей дадому не адпускаюць. Тым часам чукотскі губернатар прапаноўвае вазіць беларускі калій па паўночным марскім шляху. Трэба толькі выдаткі прыкінуць. Вазіў жа Лукашенко нафту з Венесуэлы некалі праз паўземной кулі. Таксама крычалі недобразычліўцы, што нявыгадна, не акупіцца. І што? Лукашенко просто за гэту нафту не разлічыўся. Чавес памёр, а зараз і Мадуру арыштавалі. То няма каму і грошы спагнаць. Таму можна зараз і калій праз Чукотку паспрабаваць вывозіць. Пакуль прапагандысты смяяліся з падвышэння коштаў на паліва ў еўразвязе, у самой Беларусі падымаюць кошты на паліва двойчы, ажно на 7 копеек. Памятаеце, раней па 1 копеечцы было. За 2 разы, праўда, але за кароткі прамежак часу. Лукашенко ж сам некалі вучыў: рэзка не трэба, лепш часцей, але меней. Але тут неяк хутка. Мо Еўропу хоць па нечым дагнаць хочуць, а мо і тут змагары беглыя вінаватыя. Беглый не будь. Так глядзіш, калі Лукашенко на тыдзень куды паляціць, падначаленая краіну зусім разваліць могуць. Сабатаж. А як вылічыце? Пішыце ў каментарах, калі для вас гэта бяспечна. 1 красавіка адзначаўся, дарэчы, дзень смеху або дзень дурня. Тут як ужо пажадаеце. Але ж у Беларусі, падаецца, гэткае свята можна адзначаць не кожны дзень. Зміцер, прывітанне, як думаеце? Прывітанне. Так, сапраўды, трэба правесці календарную рэформу, каб 1 красавіка было 365 разоў на год. І каб усе дні былі суботамі. Чаму суботамі? Ну, тады можна кожны дзень суботнік праводзіць, каб людзі дарма працавалі. Дарэчы, ідэя геніальная. Вось вы падказваеце, а яны потым возьмуць. І сапраўды, можа, так і зрабіць. Бо калі паглядзець на здымкі прапагандыстаў, дык людзі вельмі ж задаволеныя, як тая дзяўчына, што цягне за сабой магутны трактар. Пра гэта і пра 1 красавіка ў матэрыяле Змітра Лупача. Сапраўды, суботнікі ў Беларусі вельмі любяць. Вядома, любіць начальства, не самі людзі. Але ж у кадры ўсе вымушаныя дэманстраваць шчырае задавальненне ад дармавой працы. Тым часам пасеўная выйшла на новы ўзровень. Нават трактары, здаецца, сталі часткай шоу. Дзяўчына на абцасах упэўнена вядзе за сабой тэхніку. І ўсё это выглядае як модны паказ проста пасярод поля. Чамусьці это нагадала іншае відэа. Хто старэйшы, дакладна памятае. Там таксама была дзяўчына. І вельмі магутны рухавік. Можа, хутка і ў Беларусі так будзе? Нафта ж даражэе. А цяпер крыху гісторыі. 1 красавіка 1808 года расейскі цар Александр I выдаў маніфест аб заваяванні шведскай Фінляндыі аб далучэнні назаўжды да Расіі. Праўда, гэта назаўжды працягнулася ўсяго 110 гадоў. Фіны аказаліся значна шчаслівейшыя за беларусаў. Амаль праз 2 стагоддзі іншы Александр, наадварот, вырашыў далучыць Расію да сваёй дзяржавы, але пабаяўся падпісаць дамову 1 красавіка. Маўляў, дзень дурня. Адклалі гэтую справу да наступнага дня.
Тим часам хитрий Чубайс дамову уважліво прочитав і убачив погрозу для влади Єльцина до російського суверенітету і підклав таки Лукашенку швінню. За ноч радикальную дамову терміново замянили на пустую декларацію. Так Лукашенко і не убачив Кремль, як своїх вушей. Вось і вер після гэтага прикмети. Таму сёлета 1 красавіка Лукашенку было не да жартаў. Ён сабраў 300 вайскоўцаў і проста з моста заявіў: Мирного времени быть не может. Мы готовимся к войне. Больш за тое, у дзень, калі ўсе навокал адзін аднаго падманваюць, Лукашенко жестачайше папярэдзіў сваіх вайскоўцаў. Врать я вам не позволю. Гучыць амаль як рэвалюцыя, бо ўся сістэма ад войска да сельскай гаспадаркі трымаецца менавіта на хлусні. Таму армейскі жарт падыходзіць да ўсёй яго сістэмы. Хто ў Беларусі жыве, той у цырку не смяецца. Змейцер Лупач, прабел. Ой, сапраўды, Белдзяржцырк ужо даўно не смешны нават для дзяцей. Толькі гумар нас хіба ўратуе, бо гэта ж таксама зброя, ці не так, Змейцер? Ну, яшчэ якая зброя? Недарэмна ж нехта лукашысты прызналі не толькі экстрэмістамі, але яшчэ і тэрарыстамі. Абсурд нейкі. Абсурд абсурдам, але мы застаемся, працягваем і будзем атрымліваць іншыя ўзнагароды. Дарэчы, атрымалі вось медаль недавно. Так што ад розных у нас розныя ўзнагароды. Дзякуй, што былі з намі. Заставайцеся на нашым канале, на Белсаце і на Нехта, дзе кожны дзень крыху 1 красавіка. Да пабачэння ў тэлебачанні.